Прывітанне, гэта выпускі кухні Фаланстера пра верміферму. Я Михаил. Сёння у нас 25 студзеня, і я буду распавядаць пра одну, нават две тэмы. Вось пакуль нашы чарвячкі было заўважана на гэтым тыдні на пачатку, што яны пачалі рабіць гэтыя коканы, такія жоўценькія маленькія салатавыя коканы. Гэта значыць, што папуляцыя чарвячкоў расце, гэта вельмі добра. Вось, але сёння распавяду, чым жа яны будуць харчавацца. Я пакажу, распавяду, як мы працуем з кампостам, як я працую з кампостам. Вось мы ідзем зараз у нашу кампостную секцыю, яна знаходзіцца вось тут. Я адсоўваю гэту перагародачку драўляную. І што мы бачым? Да, давайте паглядзім, што у нас тут адбываецца. Сюды. Вось у нас тут адбываецца некалькі працэсаў. Вось гэта я расцелю, таму што трэба будзе гэта мешаць. Вось бачыце, чысты, толькі прапылісошаны каўраліт. Вось кладу нейкую падсцілачку. Настаім наш кампост. Бачыце, як ён ужо прасеў, гэты кампост. І тут каго куча? Тут куча мух. Да, тут вельмі шмат у нас мух знаходзіцца. Таму, каб было менш мух, мы выйдзем зараз сюды, калі загарэцца святло. Вось у мяне няма ніякіх адмысловых лопаток, але у мяне ёсць такі вось шуфель. Так? Ну, не шуфель, а скрыбок, ну, нейкі будаўнічы матэрыял. Што я раблю? Бачыце, я зараз перамешваю тое, што у нас ёсць. Вось, каб дадаць, каб было больш кісларода ў гэтай кампостнай. Ёсць трохі дзіўнага паху. Вось, бачыце, тут ужо пачаліся працэсы такія, гніення, ўсё. Гэта ежа для нашых чарвячкоў, яна паціху тут загатаўляецца. Вось, гэта першае, да? Пакуль мы тут нічога не робім, я прыкрою, таму што тут вельмі шмат мух завялося. Это першы кантэйнер. Вось, сёння мы паставім тут дату. Таксама далей, што у нас ёсць. Дастаем. Гэта вельмі цяжкі кантэйнер. Вось, што у нас тут? Кантэйнер нумар 3. Мы сюды ўжо даволі давно нічога не дадаем. І паглядзім, што у нас тут адбылося. Значыць, тут вельмі шмат вільгаці. Вось, калі паглядзіце, ёсць гэтыя фантики ад цукерак нехта панакідваў. Але тут бачна, што не хапае кісларода, таму мы павінны яго трошкі дадаць. Вось гэтую мульчу мы скінем уніз. Яна будзе хутчэй прагніваць і будзе адбывацца нейкі працэс стварэння, ось, працэс стварэння чагосьці вельмі спажыўнога і смачнага для нашых чарвячкоў. Вось гэта ось як у нас зараз выглядае кампост. Бачыце, насенне тыквы ці дыні ці чагосьці. Вось я трохі перамешаў. У гэту кучу мы сёння нічога не дадаем. Яна тут самастойна пакуль сазрае. Вось гэта быў кантэйнер нумар 3. Вось. І самы ранні кантэйнер. Паглядзім, што за ёсць. У ім, дарэчы, вельмі зрэлая глеба утварылася. Важна, што трохі з'явіўся пах, да? Што у нас тут ёсць? Вось бачыце, тут вельмі шмат мушак знаходзіцца. Гэта многахвосткі. Яны даволі, ну, яны прыносяць карысць пэўную. Вось. Я зараз гэта перамешваю, каб гэта глеба. Мы гэтай глебу будзем сёння выкарыстоўваць для кампасціравання, значыць, для кампасціравання смецця. Ось. Але пра смецце я вам распавяду у наступным выпуску. Карацей, што падсумуем? Значыць, у вялікай скрыні кантэйнеры адбываюцца працэсы гніення актыўны. Бачна, што трэба больш паветра. Тут завяліся дрозафілавыя мушкі. У кантэйнеры нумар 3 бачна, тут ужо працэсы гніення больш актыўныя, і тут мушак няма. Але таксама адчуваецца, што трэба паветра і нейкі дрэнаж. Вось, без дрэнажа там скапліваецца вось на такім узроўні шмат вільгаці. І такім чынам можа стварыцца торф, але праз стагоддзі. Таму нам трэба гэты працэс неяк прадумаць.
у гэтым кантэйнеры. Вось агульнае пытанне, да, што вось тут і тут на дне таксама занадта канцэнтравана. Вось і плюс вось навіна, што на сёння кампост, які рабіўся, якога у нас верасня, які рабіўся 10 верасня, вось закладаўся гэты кантэйнер, усё ўжо гатова, у прынцыпе, выглядае як здаровая такая глеба. Мы яе выкарыстаем для чаго? Для таго, каб тут засыпаць вось у гэтым кантэйнеры, засыпаць новае смецце, каб было менш мошак, таму што колькасць мошак, на жаль, павялічылася. Усё. З вами быў Міхась, гэта размовы пра верміферму фаланстера. До наступных сустрэч. Подписывайтесь, ставьте лайки. Я звычайно забываю эту штуку. Все.